Мова продкаў нашых і нашчадкаў, шэпт дубровы і пчаліны звон, нам цябе ласкава і ашчадна зберагаць ажно да скону дзён. Вас вітае беларускамоўная гімназія нумар 2 горада Барысава. Як самую звонкую ў свеце навуку, як ранніх вякоў пчаліную спадчыну, прымаю па складу, па смаку, па гуку мову маю матчыну. На адным канцы балота была хата жураўля, на другім канцы балота чапля шэрая жыла. Надакучыла сівому жыць самотна жураўлю, блукаць каля вералому па балотнаму гніллю, слухаць жаб неўгамонны рогат, шум у трасніку, перагуды, перазвоны камароў талаку. Вось задумаў ажаніцца ды на чаплі журавель і пайшоў да маладзіцы па імшарах, па дрыгве. Ляпу-чапу, журавель ідзе-прыйдзе. Праз 7 дзён дайшоў да чаплі і гаворыць: «Добры дзень, ці не хочаш за мяне ты выйсці замуж?» А яна кажа: «Што ты, кажа, гэта, сабе выдумаў сп'яна, непрыгожы, даўганогі, лепш ідзі, адкуль прыйшоў». І пайшоў сваёй дарогай сумны журавель дамоў. Ды адумалася чапля, што дарма за жураўля, за балотнага суседа яна замуж не пайшла. Ляпу-чапу, ляпу-чапу, у хату жураўля ідзе, да свайго суседа чаплі і гаворыць: «Добры дзень, ці не возьмеш мяне ў хату?» Журавель ёй кажа: «Не, дзе з такой, як ты, чубатай, паказацца ў свеце мне? Шыя выгнута вужакай, хараства ні ў чым няма, і убор твой ніякі, і нягодная сама». Калі чапля выйшла з хаты, журавель пашкадаваў, што пакрыўдзіў яе лішне, што за жонку не ўзяў. Ляпу-чапу, чапу-ляпу, па дрыгве і па вадзе і зноў сватацца да чаплі журавель ідзе-брыдзе. І так ходзяць яны ў сваты цэлы свой птушыны век. І стаяць іх воддаль хаты па канцах балот і рэк.